Отца и Сына и Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие, молимся подчас этой святой мши за померлых семей Липницких, Антона и Анину, за померлых семей Мигура, Антона 6 годов и Камилию 41 год после смерти. Первое просим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил Чинком и занедбанием, моя вина, моя лень великая, тому прошу Наисвятейший за все Икону Марию. Сестры, Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами, хвала на вышинях Богу, а на земле покой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч Отця, смилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі мого Отця. Амен. Молимся. Боже, Ты подрихтовал для тех, кто Тебя любит, великое духовное богатие. Наполни наше сердце горячей любовью до Тебе, как мы во всеми больше за все Тебе любили и отримали обещанную спадщину, якая больше за наши ожидания. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и який с Тобою живей владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читання книги приповістів Соломона. Мудрость будувала дом свой і вичисла 7 колоннів його. Забила тое, що було на зарез, змішала вино своє і стол подрихтовала. Выслала служанок своих и кличет з вершин
узвышаў горада. Хто просты, няхай прыйдзе сюды. Неразумнаму яна сказала: хадзіце, ешце хлеб мой, піце віно, якое змяшала. Адкіньце глупства і будзеце жыць, хадзіце шляхамі розуму. Это Слово Божие. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Благословлять буду Пана во всі часи, хвала Його завсюди на моїх устах. Паном буде ганориться душа моя, няхай чують гэта покорныя, і няхай веселяться. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Бойтеся Пана, ягония святыя, бо той, хто боїться Його, не має нестачі ні в чим. Дикі звери терпять нестачу і голод, а тим, хто шукає Пана, не буде неставать ніякого добра. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Прийдіть, сини, послухайте мене, навчу вас боязі Пана. Хто той чоловік, який уподобав життя і любить довгі дні, каб бачить добро. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Стережи язик свой от злого, і вусны своє от слова подступних. Отвернися от зла і роби добро, шукай спокою і тримайся Його. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Глядіте докладно, брати, як поступаєте, не як розумні, а як мудрые. Використовуйте час, бо дні лихие. Не будьте ж неразважними, але познавайте, що есть воля і Пана. І не упивайтеся вином, ад якого бывае распуста, але напаўняйцеся духом, наставляючи самих себе псальмами і гімнами, і спевами духовними, співаючи і виславляючи Пана у серцах ваших. Дякуйте заўсёды за ўсё Богу і Айцу у імя Пана нашага Езуса Христа. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Хто єсть моє тіло і п'є
Пан з вами. и с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пане. Пане. У той час Єсус сказав народу: «Я хліб живий, який сишов з неба. Калі хто будзе єсть хліб гэты, будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету». Юдэі спрачаліся паміж сабою, кажучы: «Як ён можа даць нам есці сваё цела?» Ён сказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі не будзеце есці цела Сына Чалавечага і піць крыві ягонай, не будзеце мець у сабе жыцця. Хто есть маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае. Я уваскрашу яго ў апошні дзень. Бо цела маё праўдзівы спажытак, а кроў мая праўдзівы напой. Хто есть маё цела і п'е маю кроў, мае ува мне ёсць, а я ў ім. Як паслаў мяне жывы айцец, і я жыву айцом, так і той, хто есть мяне, будзе жыць мною. Гэта той хлеб, які сышоў з неба, а не той, які елі айцы вашы і памерлі. Хто есть хлеб гэты, будзе жыць навекі. Гэта сказаў ён у сінагозе, калі навучаў у Кафарнауме. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Дайце. Дарагія браты і сёстры, і бачым сёння галоўная мэта таго, што хоча сказаць нам Христос, гэта хрыстацэнтрызм. Цэнтрацыя нашай увагі, сканцэнтраванне нашай увагі на Христе. На Христе, які не толькі з'яўляецца цэнтрам нашага жыцця, вобразам нашага жыцця, але і сэнсам нашага жыцця, мэтай нашага жыцця. А пад словам хлеб заўсёды разумеецца самым жыццём. Бо без хлеба нашае жыццё, без ежы нашае жыццё не можа быць. Ёсць, дарагія браты і сёстры, такія выпадкі, калі людзі жылі без хлеба, але жылі на эўхарыстычным хлебе. Харчаваліся толькі святой камуніяй, у нейкім сэнсе, у поўным сэнсе гэтага слова, і матэрыяльна, і духоўна. Жылі за тое, што ёсць некалькі святых, якія дзесяткі гадоў жылі ад таго, што толькі прымалі раз у дзень святую камунію. Раз у дзень святую камунію. Есть такая святая Марта Робін. Напрыклад, лежачы хворая, раз у дзень прынимала толькі святую камунію і некалькі дзесяткаў гадоў падрад. Больш нічога не ела. І, напэўна, для нас гэта вельмі дзіўна было, але былі такія святыя. Помнім прарока Ілью, які пахарчаваўся адзін раз, ішоў 40 дзён і 40 начэй па пустыні, і нічога не піў, і нічога не еў. То есть харчаваўся тым хлебам, якім Пан Бог яму спаслаў, але таксама мы памятаем іншыя выпадкі больш ужо з Новага Запавету, дзе Христос яшчэ раз мацней і мацней кожнаму з нас гаворыць, што сэнс жыцця не толькі ў матэрыяльным хлебе, які мы наштодзённа жывём, і ў тым матэрыялізме, які нас атуляе, а перш за ўсё духоўны стан чалавека, духоўны аддзел, які ёсць у чалавека. Гэта вельмі важна. Калі мы канцэнтруем свой духоўны аддзел на Христе, на яго прыказаннях, на этом, то той сэнс матэрыяльны, які навокал нас, становіцца, я не гавару, што ён элімінуецца. Ён застаецца, але становіцца такім больш для чалавека, больш такім, непрыемным, але больш даступным, можам так сказаць. Больш даступным мае сэнс. І гаворыць не здарма, мала даць чалавеку паесці, трэба навучыць чалавека есці. Галоўнае навучыць есці, бо калі чалавеку даць паесці, чалавек можа паесці, і ўсё. Есть такі, бачыў такую раз шарж, такі намалёваны, смешны такі шарж з гісторыі жыцця чалавека. Чалавек сядзіць у клетцы, і палачка яму дадзена, і на выцягнутую палачку две рэчы ляжаць: ключы ад клеткі і батон. І ён цянецца за чым чалавек? За батонам. Толькі адзін раз можа пацянуцца. І цянецца за батонам, каб з'есці батон. Не з'есці, не ўзяць ключы, адкрыць і ўзяць батон. Але чамусьці чалавеку, сённяшні чалавек цянецца больш за батонам, за хлебам штодзённым, які з'есць і застанецца назад там, дзе быў. Не цянецца за тым, што вядзе сапраўды да таго сапраўднага хлеба, што вядзе на
на свабоду, вядзе там, каб мог спакойна спажываць хлеб, мог спакойна жыць, як належыць чалавеку. Пагэтаму і Христос сёння гаворыць для нас. Ён вельмі ясна гаворыць, за чым мы ў нашым жыцці павінны перш за ўсё цянуцца. На што звярнуць нам трэба увагу, на якую ежу, на які напой, а затым за ўсім астальным. То есть не адкідаць, што гэта на потом, на другое место. Найперш сёння гэта, я зраблю гэта, а потом гэта зраблю. Не, найперш гэта зраблю матэрыяльнае, а потом, як будзе час, я памалюся, як будзе час, я схожу на імшу, а трэба гэта зрабіць, трэба гэта зрабіць, а трэба яшчэ на імшу трэба ісці, а можа не пайду на імшу, бо яшчэ гэта трэба зрабіць. Столькі работы. І калі чалавек в суме адыдзецца ад таго, што зрабіў, паглядзець, ўсё пайшло ўверх дном. І гэта не ўдалося, гэта не ўдалося, гэта не ўдалося. І в суме духоўныя абавязкі не выканаў таксама. Чаму Христос ясна гаворыць, што Ён гэта не ад сябе робіць, яго пасылае Айцец Нябесны. Ён прошлую нядзелю нам гаварыў, каго скіруе да мяне Айцец Нябесны, то есть скіруе да мяне Айцец Нябесны. Таму я даю жыццё, то есть усё праз Христа робіцца. Праз Христа з Христом і ў Христе. Мы пра гэта памятаем. Сёння, дарагія браты і сёстры, у нас у вёсцы Ацэда, як заўсёды, як шторок, адбылася вельмі прыгожае такое набажэнства, працэсія, часамі хто прыходзіць у гонар Святога Роха. Мы гэта ўжо робім столькі гадоў, распачалі ад гэтай знаменитай пандэміі і праводзім гэтую працэсію. Працэсія это развіваецца пра заступніцтва Святога Роха. Людзі стараюцца чакаць, можа гэта нейкая такая для гэтай вёсачкі маленькая аддушына, можа так сустрэцца, спаткацца разам, глянуць адзін аднаго. Але з аднаго боку, з другого боку, гэта таксама духоўная радасць, яднанне таго, што мы бачым, што ў Христе мы яднаемся. Што нас яднае у тым ці ў маленькім, ці ў вялікім месце, у нас у такую вялікую, можам сказаць, сям'ю аднадумцаў. Яднае, перш за ўсё, вера ў Езуса Христа. Вера ў Езуса Христа, вера ў абрадзе рымска-каталіцкім, вера згодна, як нас вучылі нашы айцы, бацькі, веру, якую мы падтрымоўваем, веру, якую мы культывуем, веру, якую мы стараемся так трепетна саблюдаць далей і ісці з ёю праз усё нашае жыццё. Гэта, дзякуючы гэтаму, мы адчуваем сябе не толькі жыхарамі зямлі, жывём хрысціянамі, але мы адчуваем частка гэтай вялікай хрысціянскай Божай сям'і і наследнікамі нябеснага валадарства. Без гэтага немагчыма. Без таго, што мы не ўглядаемся ў Хрыста, без таго, што мы не яднаемся з Христом як хлебам нашым, як нашым спажыткам, як тым, што дае нам асноўнае харчаванне на штодзён, дзякуючы якому мы жывём, калі мы гэта не зразумеем, наша жыццё пойдзе ўсё ўверх тарбашкамі. І мы гэта бачым, што навокал тварыцца. Конечно, мы не думаем, што там лепей жывуць, там горай жывуць, там яшчэ, дарагія браты і сёстры, сама лепей чалавек жыве, калі жыве ў душы і з'яднаны з душою сваёю і ў духоўным супакоі. Тады ёсць сапраўднае жыццё. Не глядзім, можа, у каго знешне там лепей выглядае, але невядома, якое там унутры яго жыццё духоўнае, жыццё самім у сабе. А жыццё самім у сабе бывае толькі ў Богу, і добрае жыццё. Поэтому маё такое пажаданне для мяне, для вас лепей, глыбей, дзякуючы сённяшняму Евангелію, дзякуючы сведчанню нашаму асабістаму, нашых бацькоў, дзядоў, сканцэнтравацца на вобразе Езуса Христа. А Ён нам дапаможа не толькі дайсці да нябеснага валадарства, але пражыць дастойна тут на зямлі, як чалавеку. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога,
Богу, який прагне любові большим ахвяров, представим наші супольні молитви і просьби. Молімся за ўвесь народ Божы, каб з нядзельнай літургіі ён чэрпаў сілы для будавання духовай святыні касцёла. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за прадстаўнікоў улады, каб яны умелі мудра вырашыць грамадскія праблемы і аддана служылі свайму народу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за парафіяльныя супольнасці, каб яны былі прыкладам хрысціянскай любові. Цябе просім. Выслухай нас, Молімся за хворых і церпячых, каб яны праз людскую добразычлівасць паўней спазналі Божую міласэрнасць. Цябе просім. выслухай нас, Пане. Молімся за ўдоў і самотных жанчын, каб у супольнасці касцёла яны знайшлі дапамогу і падтрымку. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб Божае Слово перамяніла нашае жыццё на лепшае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прошу Бога Всемогутного за померлых семей Мигура, Антона, Камилью, за померлых семей Лепницких, Антона и Янину. Нехай Христос одарить их радостью життя вечного. Тебе просим. Прошу Всемогутного так само об супокой свете Святлого Духа Святого для тых людей, от кого залежит спынение воинов. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молюся и прошу Бога Всемогутного так само за всех несправедливо осудженных, особливо святаров. Прошу Матку Божию, каб дала им силы моц вытрывать в выпробовании. Тебе просим. За наших ахвярадавцев, за тех, кто старается допомагать нам у обновлении нашего костела, в раскопках. Тут во всех справах костельных, нехай Бог Всемогутный благословляя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай наши молитвы, учини, каб мы, дякуючи Твоей милосердности, могли завсёды тешить своей лаской праз Христа, Пана нашего. Аминь. Полная величия раства, ах, вера сполчая Христа, нами плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Белый хлеб в руках святарских, Ты прими на что приойча, кап'ем став Христовим тілом, як народ покорно просить. Полная величия роства, ах, вера сполчая Христа, нами плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. И прими вино с водою, хай кривёй Христовой стани, той кривёй, что пролилася всему свету на спавлении. Полная величия роства, ах, вера сполчая Христа, нами плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Молитесь, браты и сестры, как мои вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру Твою, а прославлення і хвалу ім'я Своє, а так само на користь нам і всьому Христову Святому. Прими ласкавый Ойче, гэты дарекі, яких мы адбываецца цудоўная перамена, каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, могли принять Тебе самого в Твоим Сыне, які живе и владарить на веки вечные. Аминь. Пан з вами.
и с Духом Твоим. Угору серцем, Возносим их до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Однако это и справедливо. Заправды годно гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче, всемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе. Каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах. Праз Хрыста Пана нашага, таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем з радасцю, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усімагутны, неба і земля, полные хвалы Твоей. Озанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Озанна на вышинях. Направды, Боже, Ты святый і справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа. Действуем Отца Духа Святого, Ты все оживляешь, освячаешь и неспинно збираешь народ свой. Каба до сходу сонця до заходу складав імені Твоєму чистую ахвяру. Тому в єдності з усім Костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос у воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, през Христа покорно молим Тебе, Пане. Освятим Отца і Духа Твоего ті дари, які ми принесли Тебе на ахвяру, каб стали сіяни тілом і кров'ю Сина Твоего, нашого Пана Єсуса Христа, який нам наказав здійсняти гэтую таємницю. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Обращаем смерть Твою, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престол хвали. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ў шэсці, і чакаючы Яго другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прыймі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, перш Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми арханёлами Михалом, Рафалом и Габриэлем, святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном и всеми святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови Костел Твой, які пілігримує на землі со слугой Твоїм папам нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбы в этой сям'ї, яка по Твоей волі стоїть перед Тобою, о добрий Ойче. Ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і усіх, хто в ласці Твоей дошов з этого світу, милостиво прийми володарство Твое, де і ми сподіваємося бить, каб разом з ними завжди радуватися Твоей хвале, праз Христа, Пана нашого, праз якого дорваєш світ усялякими добротами.
Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки и вечные. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усего злого, дай ласкаво супокою дни наши, а поможи нам и милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы до всяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твоего володарства и моц, и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкав и згодно с Твоей волей, и дарить Его супокоем и едностью, и живешь и володаришь на веки вечные. Супокой, Пане, нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, одари нас упокой. Господь, баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений і покликаний на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, аб Ти увійшов до мене. Але скажи только слово, и будет здорова душа. Пане, милосердностью ощадри откуплением. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скрипя
поблагослови, яки подели, поміж тими, хто прагне, поблагослови, яки подели, поміж тими, хто прагне. Хліб найдешевший, огорни своим молчанием, скримяни белой гости, собери мою землю. Хлеб найдешевший, огорни своим молчанием, скримяни белой гости, собери мою землю. А кришинки тия, якія застануться, а кришинки тия, якія застануться, роздай тим, хто не вірить у своє правління, роздай тим, хто не вірить у своє правління. Хліб найдешевший, огорни своим молчанием, скримяни белой гостині, собери мою землю. Молимся. Добрый Боже, Ты праз гэты сакрамент даў нам удзел у жыцці Свайго Сына. Покорно Тебе просим, да поможи, каб мы верно наследовали Его на воле, на земле, и могли удельничать в Его небесной славе, яки живе и владарец на веки вечные. Аминь. Святый Архангеле Михаиле, бережи нас. Будь нам обороной, супроть спасенцов и пастырь Божий. Князь войск небесных, моцарю Божий, и пекла сатану, и ищи злых дух. Якія нам згубу душов своих по свете. Аминь. Дайте, коли ласка, 20 жнивня, аўторак, успамін святого Бернарда, абата і доктора касцёла. 21 жнивня, середа святого Пія X, папы. 22 жнивня, четвер, успамін на святейшей Панны Марии Королевы. 24 жнивня, суббота, святая Бартоломея Апостола. Святая мша у столбцах в понедельник, середу, пятницу и субботу у 9, пятницу и субботу у 9 и у 19. Будет аўторак и четвер у 9, только у неделю у 11 и 18, як заўсёды. Я хочу шчыра выказаць удзячнасць за ваши ахвяраванні на працы при касцёле. Застаюцца у нас працы там трошечки снаружи, будем нешта рабіць. Яшчэ даробліваем гэтыя карнізікі всякие, што мы затынкавалі сзади. Тут основные працы на гэтым тыдні будуць весціся ў касцёле. Будзе установка на гэтым тыдні, но если все Бог даст, до конца тыдня трэба нам установить гэты алтар, поэтому тут троху будзе возні. Адпаведна, падрыхтоўка ўсяго, што да кансекрацыі мы на гэтым тыдні павінны абсалютна падрыхтавацца. У суботу наступную я прашу вас усіх прыйсці, зрабіць ідэальны парадак з 10 часоў раніцы у падвалах, асаблівым чынам у падвалах, каб там, як кажуць, усё сверкала, блісцела. Гэта трэба зрабіць у суботу, не адкладваючы на наступную. Тут у нядзелю, можа, больш уже такое глянц будзем рабіць, ну, каб хораша было прыгожа. Будзем рабіць, каб падрыхтавацца да 31 числа, да свята кансекрацыі нашага касцёла. Гэта свята вялікае, гэта найвялікшы учынак, найвялікшы, можам сказаць, дзень для ўсей парафіі у гісторыі нашай парафіі. Не толькі там некае такое штодзённае тое, ці тое. Это свята тысячагоддзяў, можам так назваць, стагоддзяў. Такога, ну, не трэба, каб было часта, бо касцёлы не трэба, каб разбурвалі. Але лепей, каб будавалі касцёл, адбудоўвалі касцёлы, было гэтак. Але, ну, это наш касцёл, мы, кажуць,
ад гэтага дня касцёл наш будзе храм Божы, і яго існаванне будзе не толькі такое звычайна духовае, а звышдуховае. Поэтому, это сапраўды, дарагія браты і сёстры, словамі не казаць, гэта трэба душою калісьці мы адчуем і зразумеем усё гэта, вось з'яву гэтага дня, якое будзе, як Бог нам дазволіць 31 числа. Трошечки будзе працы. Дзякую вам за дапамогу, ахвяраванні. Мы стараемся усё укладвацца, каб усе падрыхтоўку, сапраўды много розных такой і мелкай працы. То таго трэба, то падрыхтоўкі, то так называемой не то што рэкламы, падрыхтоўкі да самого свята. Вы ведаеце добра, это ўсё патрабуе. І нам абяцалі трошечки там-сям, хто дапаможа. І праграма будзе наступнай, то есть у 12 гадзін мы распачнем кансакрацыю, затым пасля кансакрацыі будзе невялікі канцэрт тут наших калектываў, невялікі пачастунак таксама пастараемся арганізаваць. Я буду прасіць, каб вось тут навокал касцёла для ўсіх людзей, для гасцей будзе пачастунак. У 20:30 вечарам у суботу у нас будзе такая група рыбы. Есть такая молодежная группа пригожая с католицкая, запрашаю, и там абяцаюць таксама троху выстрелить нават так в честь нашего костела. Пообещали мне, что салют нават зробіць цэлы вечером в 21:30 у субботу, что вось у Столбцах посвятили костел. Поэтому таксама запрашаю поудзельнічаць во всех этих мероприятиях. Я еще раз говорю, больше этого никто, як мы убачим, после нас, дай Боже, каб ніхто не бачив больше. Вот, хай будуть костьоли, хай стоять. Запрашаю. Але треба посражатися, кажуть, трохи на гэтыя 2 тижні. Дякую, хто приходить на раскопки. У нас там вроде бы все не дрэнна. В понеділок там, в пятницу не пришел экскаватор, не докопали трошечки. Он сказал, что там то прорвало, то взорвало где-то там это все экскаваторы, то налево, то направо. Але сказали, в субботу пригонять, там мы трошечки дочистим и там тоже упорядкуем, как было такое достойное место. Насколько тоже успеем зробить, то зробим. Нам головне там законсервовать то, что мы раскопали, как оно не размылося дождем. Працы проводим. Зорганизовано достатково все добро, все на мази, кажуть. В сенсі договорено со всеми службами, все официально идет. С архитекторами, археологами, с доследчиками, со всеми. Я не знаю, кто еще. Может, кто найдется. С Паном Богом договариваюсь каждый день. Там заношу свои молитвы. Как договориться, заносите тоже свои договоры, там молитвы. Помогайте мне там заносить Матку Божию, просите Фабиана. Я уже Фабиану надоедаю постоянно. И там сидячи надоедаю, и тут сидячи надоедаю этот самый. Поэтому я вас прошу так само трошечки понадоедать. Вот это такая основа. Основа такие, это самое, но стараемся, будем запрашать гостей, будут приезжать гости. Кто приедет, хай приедут, будем дяковать им за приезд, хай поглядеть, хай потешиться разом с нами, повеселяться все разом с нами, нашей радостью такой, хоть трошечки земною, але ў імя Ісуса Христа. Вот это такие объявы. Дякую за вашу допомогу, за вашу прихильность, за то, что стараетесь хоть на часок часами прийти, да помогчи там кирпичи пособирать. И что собираете кирпичи, чем больше насобираем, тем больше с этих же кирпичов побудуем, бо их можно уживать, кстати, сказали. Вот. Насобираем 10 поддонов, будет 10. 20 будет 20. 30 будет 30. Поверьте, там можно на пол каплицы насобирать. Вот, поэтому это тоже так для нас, троху придется попрацевать. Вот это что хотел бы сказать, основа. И нехай Божье благословение сиди на вас. Примите Божье благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу.
праслаўляе жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і аданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Аминь. Уладарка і зямлі і неба, да Цябе звяртаемся ў патрэбе. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец міласці чакаем. Ружайцова Панна Марія, у Цябе ратунку ми шукаем, праз ружанець міласці чакаем. Ружайцова Панна Марія, Маці, Ти прийшла за тлим жаданням, радаваць людзі як пакарання. У Цябе ратунку ми шукаем, праз ружанець літасці чакаем. Ружайцова Панна Марія, у Цябе ратунку ми шукаем, праз ружанець літасці чакаем.